In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Fratres agnoscamur peccata nostra, aut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Повідаюся, И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усих анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Misereatur nostrum omnipotens Deus,
et dimissis peccatis nostris, perduca nos ad vitam aeternam. Amen. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Аминь, Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Аминь, Сыне одинородный, Иисус Христе, Аминь, Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який вяриш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який вяриш на себе грехи і світу, примимание нашее, який сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найпершейший, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Oremus. Deus qui nobis per singulus annos suius sancti templi tui consacrationis reparas diem. Exaudi preces populi tui et presta ut fiatic tibi semper purum servitium et nobis plena redemptio. Per Dominum nostrum Iesu Christum, qui tecum vivit regnat in unitate Spiritui Sancti in saecula saeculorum. Amen. Читание книги мудрости Сираха. «Дитя, раби свои справы у покоры, и будя любить тебе человек богоугодный. Чем больше ты великий, тем больше покорным становися, и тады знойдешь ласку в очах Пана, бо великая могутность Пана, и праз покорных прославляется Ён. Няма леку на нядолю ганарыстага, бо парастак зла пусціў у ім карані. Сэрца разумнага разважае над прыпавесцю, а мець уважлівае вуха – гэта жаданне мудраца. Гэта Слово Божие.
Божа, Ти подрихтував дому Богому. Божа, Ти подрихтував дому Богому. А справедливые нехай узрадуются и взвеселятся перед Богом, и триумфуют у радости. Спявайте Богу, славьте имя Его, радуйтесь перед Его обличием. Боже, Ты подрихтовал дому Богому. Отец для сиротов и судья удовов, Богу своим святым жили, Бог рихтує дом для самотних, вязня виводить до щастя. Боже, Ти подрихтував дому Богому. Щодрий дощ спаслав Ти, Божа, подмацував свою знемоглою спадщину. Твоє створенні там жили, у добрині своїй Ти допомагав Богому, Божа. Божа, Ти подрихтував дому Богому. Читання послання до Габреяў. Браты, вы не прыступіліся ні да намацальнага, ні да распаленага агню, ні да змроку, цемры і буры, ні да гулу трубы і такога голасу словаў, што тыя, хто яго пачуў, прасілі больш не звяртацца да іх непасрэдна. Вы ж прыступіліся да гары Сіён і да горада Бога жывога, да нябеснага Єрусаліма, да безлічы анёлаў, да святочнага сходу, да касцёла першародных, запісаных у нябёсах, і да Бога, суддзі ўсіх, да духаў праведных, якія дасягнулі дасканаласці, да Езуса, пасрэдніка новага запавету. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возьмите ярмо мое на себе, кажа Пан, и научитесь от меня, бо я тихий и покорный сердцем. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. и с духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Калі Езус прыйшоў у суботу дадому аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеба, яны сачылі за ім. Заўважыўшы, што запрошаныя выбіралі першыя месцы, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першае месца, каб не аказалася, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе. І каб той, хто запрасіў і яго, і цябе, не падышоў і не сказаў табе: саступі яму месца. Тады з сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. А калі цябе запросяць, прыйдзі, сядай на апошняе месца, каб той, хто цябе запрасіў,
падышоў да цябе і сказаў: «Дружа, перасядь вышэй, тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзіць з табою. Кожны, хто ўзвышае сябе, будзе паніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца». Пасля Езус сказаў таму, хто запрасіў яго: «Калі наладжваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ці ні братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб і яны не паклікалі цябе ў адказ, і ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, і шчаслівы будзеш, што яны не маюць як адплаціць табе. Бо адплаціцца табе у дзень уваскрасення справядлівых». Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Drahí bratí, siostry, chvála Christu. На веки векочные. Амен. Prima di iniziare, voglio ringraziare il vostro parroco, padre Igor, per l'invito che mi ha rivolto a condividere con voi questo momento bellissimo di gioia nella comunione della stessa fede. Перед тым, як распачаць казанне, я хацеў бы падзякаваць вашаму пробаршу, што мяне запрасіў, каб падзяліць разам з вамі гэтую радасць, гэтае шчасце з нагоды кансекрацыі асвячэння вашага касцёла, гадавіны кансекрацыі касцёла. E dico che vi confesso che sono profondamente commosso per la vostra accoglienza bellissima, così calorosa, così numerosa, e mi fate sentire a casa mia. І я вельмі рад і здзіўлены вашай гасціннасцю і вашай колькасцю, якія прыйшлі, каб удзельнічаць у гэтай святой імшы, удзельнічаць у гэтым свяце, і вельмі рады быць сёння разам з вамі. E ancora una volta vi dico con tutto il mio cuore grazie. Яшчэ раз з усяго сэрца гавару вам вялікае дзякуй. Браво! E oggi questa comunità, la vostra comunità, si raccoglie con gioia e gratitudine per celebrare la morte e la risurrezione di Cristo, ma anche per ricordare il primo anniversario della consacrazione di questa bellissima chiesa parrocchiale. Ricordiamo con emozione quel momento in cui questo edificio è stato dedicato al Signore, segnato dal crisma, benedetto con la preghiera, reso luogo santo. Ma più ancora oggi siamo chiamati a rinnovare la nostra consapevolezza che questa chiesa non è fatta solo di pietre, ma ha il cuore spirituale della vostra vita cristiana. Il luogo dove Dio si rende presente, dove questa comunità si raduna, dove la parola di Dio si ascolta e il corpo di Cristo si riceve. In questo giorno siamo dunque chiamati a rinnovare il nostro desiderio e il nostro impegno a essere pietre vive di una comunità che cresce nella fede, nella carità e nella missione. Сёння гэтая супольнасць збіраецца з радасцю і ўдзячнасцю, каб цэлебраваць смерць і воскресенне Хрыста, а таксама адзначыць першую гадавіну пасвячэння гэтай парафіяльнай святыні. Мы з хваляваннем узгадваем той момант, калі гэты будынак быў прысвечаны Пану, памазаны хрызмам, благаславёны малітвай і учынены святым месцам. Але яшчэ больш сёння мы пакліканы аднавіць усведамленне таго,
што гэты касцёл не проста пабудаваны з камянёў, але з'яўляецца духоўным сэрцам вашага хрысціянскага жыцця, месцам Божай прысутнасці, дзе збіраецца супольнасць, дзе слухаецца слова і прымаецца цела Хрыста. Таму ў гэты дзень мы пакліканы аднавіць нашае жыццё і імкненне быць жывымі камянямі супольнасці, якая расце ў веры, любові і місії. Le letture che la liturgia ci propone in questa domenica 22esima del tempo ordinario ci aiutano a comprendere il significato profondo di questa celebrazione, perché ci parlano di umiltà, di comunione, di gratuità e ci offrono un cammino spirituale che illumina il nostro essere Chiesa. Чытанні, якія прапануе нам літургія ў гэтую 22-ю нядзелю звычайнага перыяду, дапамагаюць нам зразумець глыбокі сэнс гэтай урачыстасці. Яны гавораць нам пра пакору, пра адзінства, пра бескарыслівасць і паказваюць духоўны шлях, які асвятляе нашае быццё касцёлам. Il libro del Siracide ci invita con tono paterno e sapienziale a vivere con mitezza e umiltà. E ci dice: Figlio, agisci con mitezza in tutte le tue opere e sarai amato più di un uomo generoso. È un consiglio che sembra semplice, ma che tocca il cuore della vita cristiana. L'umiltà non è debolezza, ma è la forza di chi sa riconoscere la propria verità davanti a Dio e gli altri. Кніга мудрасці Сіраха па-бацькоўску і разважліва заклікае нас жыць з пакорай і лагоднасцю. Дзіця, рабі свае справы ў пакоры, і будзе любіць цябе чалавек богаўгодны. Гэтая парада здаецца простай, але яна кранае сэрца хрысціянскага жыцця. Пакора – гэта не слабасць, а сіла тых, хто ўмее распазнаваць сваю уласную праўду перад Богом і іншымі. In una Chiesa consacrata l'umiltà deve essere la pietra angolare e non siamo qui per esibire grandezze ma per crescere e maturare nella fede, per servire, per accogliere, per camminare insieme. San Casimiro, patrono di questa parrocchia, ci offre un esempio luminoso. Giovane principe, avrebbe potuto vivere nel lusso e nel potere, ma egli scelse la via della preghiera, della carità e della giustizia. La sua nobiltà fu quella del cuore e ci insegna che la vera grandezza è quella di chi si fa piccolo per amore e per servire gli altri. У пасвечаным касцёле пакора павінна быць краевугольным каменем. Мы тут не для таго, каб дэманстраваць веліч, а каб расці і сталець у веры, каб служыць, прымаць, крочыць разам. Святы Казімір, апекун гэтай парафіі, дае нам натхняльны прыклад. Будучы маладым князем, ён мог бы жыць у роскашы і уладзе, але абраў шлях малітвы, міласэрнасці і справядлівасці. Яго высакароднасць была высакароднасцю сэрца, і ён вучыць нас, што сапраўдная веліч заключаецца ў тым, каб рабіцца малым дзеля любові і служэння іншым. La lettera agli ebrei ci porta ancora più in profondità. Ci ricorda che ogni volta che entriamo in questa chiesa ci avviciniamo non solo a un luogo fisico, ma a una realtà spirituale immensa. Voi vi siete accostati al Monte Sion, alla città del Dio vivente, alla Gerusalemme celeste. E questo significa che la liturgia che celebriamo qui è partecipazione alla liturgia celeste. Non siamo soli, siamo uniti agli angeli, ai santi, a Maria, a San Casimiro, a tutti i nostri fratelli e sorelle che ci hanno preceduti nella fede. Пасланне да габрэяў вядзе нас яшчэ глыбей. Яно нагадвае, што кожны раз, калі мы ўваходзім у гэты касцёл, мы набліжаемся не толькі да фізічнага месца, але да неабсяжнай духоўнай рэальнасці.
Вы ж приступили до горы Сион и до города Бога живого, до небесного Иерусалима. Это означает, что литургия, якую мы целебруем тут, это удел у небесной литургии. Мы не одни, мы злученные с анgelами, святыми, Марией, святым Казимиром и всеми нашими братами и сестрами, что опередили нас у веры. Questa Chiesa deve trasformarsi in una porta aperta al cielo, in un luogo dove il tempo e l'eternità si incontrano. E allora bisogna domandarsi come viviamo la nostra partecipazione alla Messa? Con attenzione, con fede, con stupore o con distrazione e abitudine? Oggi è il giorno per rinnovare il nostro amore per la liturgia, per il silenzio, per la preghiera. Questa Chiesa è santa perché qui Dio parla, Dio si dona, Dio ci trasforma e ci trasfigura. Гэты костел повинен стать открытой брамой до неба, месцем, где сустракаются час и вечность. Тому варто спытать себе, як мы переживаем нашу делу святой мши с увагой, с верой, с захоплением, або з рассеянностью и призвычаением. Сёння той день, каб обновить нашу любовь до литургии, до тишины, до молитвы. Гэты костел святы, потому что тут Бог промовляет, Бог дае себе, Бог нас переменяет и просветляет. Il brano del Vangelo che abbiamo ascoltato ci offre una scena molto concreta e quotidiana. Gesù è invitato a pranzo da uno dei capi dei farisei. Osserva come gli invitati cercano i primi posti e racconta una parabola che a prima vista sembra una semplice lezione di buone maniere. Ma in realtà Gesù sta parlando del regno di Dio. Sta parlando di come viviamo le relazioni, di come ci poniamo davanti agli altri e di quale posto cerchiamo nella vita. Урывок з Євангелія, який ми тільки що почули, показує нам вельми конкретную и паўсядзённую сцену. Езус запрошены на обед до одного з кіраўнікоў фарысеяў. Ён назірае, як гости шукаюць першыя месцы і распавядае прыпавесць, якая на першы погляд здаецца простым урокам добрых манер. Але на самой справе Езус гаворыць пра валадарства Божае. Ён кажа пра тое, як мы будуем адносіны, як ставімся да іншых і якое месца мы шукаем у житті. Gesù dice, quando sei invitato a nozze, non metterti al primo posto. È un invito a non cercare il protagonismo, il prestigio, il riconoscimento, il potere, a primeggiare. Ma è anche un invito a fidarsi. Chi si mette all'ultimo posto sarà chiamato più avanti. È Dio che ci chiama, che ci onora, che ci innalza. L'umiltà in questa parabola non è solo una virtù morale, ma è la condizione per entrare nel regno di Dio, dove i primi sono gli ultimi e gli ultimi sono i primi. Езус кажа, калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першае месца. Гэты заклік не шукаць галоўнай ролі, прэстыжу, прызнання, улады ці перавагі. Але гэта таксама заклік давяраць. Той, хто сядзе на апошнім месцы, будзе пакліканы наперад. Гэта Бог нас кліча, шануе нас і ўзвышае. Пакора ў гэтай прыпавесці не толькі маральная цнота, але і умова ўваходу ў Божае валадарства, дзе першыя з'яўляюцца апошнімі, а апошнія першымі. Ma Gesù va oltre. Non si limita a parlare di dove sedersi. Parla anche di chi invitare. Quando offri un banchetto, invita poveri, storpi, zoppi, ciechi. È una frase che ci scuote e ci interroga, perché ci dice che la vera comunione non è quella tra simili, tra amici, tra chi può ricambiare,
La vera comunione è quella che si apre all'altro, al diverso, al bisognoso. È quella che non cerca vantaggio, interesse per sé, ma che dona gratuitamente. Але Езус ідзе далей. Ён гаворыць не толькі пра тое, дзе сядаць, а кажа таксама пра тое, каго запрасіць. Калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых. Гэтая фраза ўзрушвае і ставіць перад намі пытаннем. Бо яна кажа, што сапраўдная еднасць – гэта не адзінства паміж падобнымі, паміж сябрамі, паміж тымі, хто можа адказаць узаемнасцю. Сапраўдная еднасць тая, што адкрываецца на іншага, на таго, хто адрозніваецца, на таго, хто ў патрэбе, тая, што не шукае асабістай выгады ці эгоістычных інтарэсаў, але дорить безкорисливо. Questa parabola oggi è particolarmente importante mentre celebriamo l'anniversario di questa bellissima chiesa, perché ci ricorda che una chiesa consacrata non è solo un luogo di culto, ma deve essere una casa di accoglienza per tutti, senza nessuna distinzione né esclusione. Non basta avere un altare, dobbiamo avere un cuore eucaristico. Non basta celebrare la messa, ma dobbiamo avere la carità. Non basta pregare, dobbiamo servire. Гэтае слово асабліва важнае сёння, калі мы святкуем гадавіну асвячэння гэтага прыгожага касцёла. Яно нагадвае нам, што асвечаны касцёл – гэта не толькі месца пакланення, але і гасцінны дом для ўсіх, без адрозненняў і выключэнняў. Недастаткова мець алтар, трэба мець эўхарыстычнае сэрца. Недастаткова цэлебраваць імшу, неабходна жыць любоўю. Недастаткова молиться, треба таксама служить. Questa chiesa deve essere una tavola aperta dove il povero trova il pane, dove il forestiero trova accoglienza, dove il peccatore trova misericordia. Questa chiesa deve essere una casa di gratuità, non un luogo per pochi ma per tutti, non un luogo di potere ma di servizio, non un luogo di apparenza ma di verità. E ancora questa Chiesa non deve essere un monumento alla grandezza umana o al vanto per l'opera realizzata, ma uno spazio in cui Dio si fa vicino, dove il piccolo è accolto, dove il povero è onorato. Гэты касцёл павінен быць адкрытым сталом, дзе бедны знаходзіць хлеб, чужынец прытулак, грэшнік міласэрнасць. Гэты касцёл павінен быць домам бескарыслівасці, не месцам для нямногіх, а для ўсіх, не месцам улады, а служэння, не месца знешняга выгляду, а праўды. І яшчэ гэты касцёл не павінен быць помнікам чалавечай велічы ці гонару за здзейсненую працу, а прасторай Божай блізкасці, дзе прымаюць малых і шануюць бедных. Le letture di oggi ci insegnano che la vera grandezza è quella di chi si abbassa, di chi serve, di chi non cerca i primi posti. Questa è la spiritualità che deve abitare non solo le mura di questo edificio sacro, ma soprattutto i cuori di ciascuno di voi, affinché possiate diventare una comunità umile, aperta, accogliente, che non si chiuda nei privilegi, nell'autoreferenzialità, nel proprio io, ma si apre alla grazia di Dio e va incontro alle necessità dei più bisognosi con spirito genuino di amore e di servizio. Сапраўдная веліч, якая вучыць нас сёння, як вучаць нас сённяшнія чытанні, належыць тым, хто зніжаецца, хто служыць, хто не шукае першых месцаў. Гэта духоўнасць, якая павінна жыць не толькі ў сценах гэтага святога будынку, але найперш у сэрцах кожнага з вас, каб вы маглі стаць супольнасцю пакорнай, адкрытай, гасціннай, якая не замыкаецца ў прывілеях і самадастатковасці, але адкрываецца на Божую ласку і выходзіць насустрач патрабуючым у духу сапраўднай любові і служэння.
E allora oggi non facciamo solo memoria della consacrazione della Chiesa, ma facciamo soprattutto profezia. Ricordiamo sì il giorno in cui questa Chiesa è stata dedicata, ma ci chiediamo anche quale Chiesa vogliamo essere domani. Vogliamo essere una Chiesa umile, una Chiesa celeste, una Chiesa accogliente, una Chiesa che non si chiude nel rito ma si apre alla vita, una Chiesa che non si accontenta di conservare ma che osa evangelizzare. Una Chiesa che cammina con il popolo, che ascolta, che accompagna, che guarisce, che cura le ferite. І таму сёння мы не проста ўспамінаем, але таксама прарочым. Мы ўзгадваем дзень, калі гэты касцёл быў асвечаны, але таксама пытаемся сябе, якім касцёлам мы хочам быць заўтра. Мы хочам быць пакорным касцёлам, нябесным касцёлам, гасцінным касцёлам. Касцёлам, які не замыкаецца ў рытуалах, але адкрываецца на жыццё. Касцёлам, які не задавальняецца захаваннем, але адважваецца евангелізаваць. Касцёлам, які крочыць разам з людзьмі, які слухае, які суправаджае, які лечыць, які перавязвае раны. Cari fratelli e sorelle, caro Padre Igor, oggi ringraziamo Dio per questo luogo santo, ma soprattutto rinnoviamo il nostro impegno a essere noi stessi luogo santo, Tempio dello Spirito Santo, comunità viva. Che la Vergine Santissima e San Casimiro ci accompagnino con il loro esempio e intercedano per tutti voi affinché questa Chiesa e la vostra comunità continuino a essere luce e segno di speranza per Stolce, fonte di rinnovata comunione e missione, rifugio per i feriti, una scuola di fraternità, una vera casa di Dio. Amen. Дарагія браты і сёстры, сёння мы дзякуем Богу за гэтае святое месца, але перш за ўсё мы аднаўляем наша імкненне самім быць святым месцам, святыняй Духа Святога, живой супольнасцю. Нехай Найсвятейшая Панна Марія і святы Казімір суправаджаюць нас сваім прыкладам і заступаюцца за ўсіх вас, каб гэты касцёл і вашая супольнасць працягвалі быць святлом і знакам надзеі для столбцаў, крыніцай адноўленай еднасці і місіі, прытулкам для параненых, школай братэрства, сапраўдным домам Божым. Амен. Grazie, eccellenza. Oh, salvato Tradotto bene, traduttore e traduttore. Credo, il credo. Ecco. Вызнаем нашу веру, веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і в адзінага Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Я прочитаю сам. Бога от Бога, святого святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносутного Отцу, разве якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по Божьему Писанию, и взошел на небо, сядить праворучайца, и Знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, Яго владарству не буде конца. Веру у Духа Святого, свята і животворця, як і Зайця і Сина походить, якому
разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов. І чекаю воскрешення померлих і життя вічного у Божому світі. Праз Єзуса Христа, який наповняє свой костел лаской Духа Святого и веде его до збавлення, узнесем наши щирые молитвы. Молімся за касцёл на Беларусі, каб ён вёў усіх вернікаў да паўнаты хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Молімся за арцыбіскупа Ініацыя Чыфалія, каб ён мудра і разважліва вёў даручаныя яму справы. Цябе просім. Молімся, каб усе вызнаўцы Христовага касцёла верна выконвалі абавязкі свайго хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молімся за нашу парафію, каб панаваў у ёй дух згоды і ўзаемнай спагадлівасці, як плён пазнавання Христа ў сэрцах вернікаў. Цябе просім. Молімся за тых, хто садзейнічаў будаўніцтву нашай святыні, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе за сваю працу. Цябе просім. Даручы Маці Божай суцяшэння дзяцей, моладзь, настаўнікаў, катэхетаў і выхавацеляў, якія распачынаюць новы навучальны год. Цябе просім. Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога, заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, апекі айца Фабіяна, здароўя для Геннадія з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Дароў Духа Святога, здароўя, вытрываласці, плёну ў навучанні для Веранікі. Цябе просім. Пладоў і дароў Духа Святога для Марты, благаслаўлення Божага, апекі Маткі Марыі для яе на ўвесь навучальны год. Цябе просім. Здароўя Божай ласкі для Міхаіла Бурдукевіча. Цябе просім. Валадарства Божага для Тэрэзы Стрыга і ўсіх памерлых сям'і Стрыга, для Вітольда і Марыіны Драп. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб праз паглыбленне сваёй веры, надзеі і любові мы набліжалі надыход Божага валадарства. Цябе просім. Асаблівым чынам я хочу помолиться і прасіць Бога ўсемагутнага за ўсіх ахвярадаўцаў будаўніцтва гэтага касцёла. Тут успаміналі таксама і за тых, хто зышоў з гэтага свету, якія распачыналі будаўніцтва гэтага касцёла. Малюся таксама Божае благаслаўленне для тых усіх, хто сёння разам з намі, для пана Александра, для яго спраў малюся, няхай пан Бог благаслаўляе. Малюся за ўсіх, няхай Бог дасць вам радасці, дасць вам сілы, дасць вам моцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты хочаш аказаць сваю любоў усім людзям, выслухай нашыя малітвы, учыні ласкава, каб у нашым жыцці мы былі сведкамі Тваёй праўды і любові. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Сідайце. Божа, что полет
Date frate sud meum et ac vestrum sacrificium, acceptabil, fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Няхай Бог прими от рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Memories Dei quod Dominum tuum Domine gloria dignatus es, ac sanctitate replere, nos metipsos, quesumus, fac hostias tibi semper acceptas, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum, И с Духом Твоим sursum corda, узносим их до Пана. gratias agamus Domino Deo nostro. Годно это и справедливо. Veredignum et justum est ecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater omnipotens, eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, qui in dono visibili cum nobis extruere concessisti, ubi familie in hoc loco a te peregrinanti, favere no desinis, mysterium tue nobiscum communionis, mire figuras et operaris, icenim tibi templum illut quod nos sumus edificas, et ecclesiam per orbem diffusa, in dominici compagem corporis facis augeri, in pacis visione complendam, celestis civitate Hierusalem. Et ideo cum multitudine ordinum beatorum, in templo gloriae Tuae te collaudamus, benedicimus et magnificamus dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt celi et terra, gloria Tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumo spiritus tuirore sanctifica. Nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, qui cum passione voluntarie traderetur, accepit panem et gratias agens fregit, dedit discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum tibi gratias agens dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite exe omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur, in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemoratione.
Mysterium Fidei. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, Вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего присягая. Memore sigitur mortis et resurrectionis eius, ibi Domine panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes qui nos dignos abuisti a stare coram Te et tibi ministrare. Et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritus Sancto congregemur in unum. Ricordare Domine Ecclesiae Tue, tota orbo diffuse, ut eum in caritate perfectiet unam cum Papa nostro Leonem, ut et Episcopo nostro Iosefum, et Episcopo qui presentum Ignatio et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum, qui in spe resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseratione defunctorum, et eos in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quesumus miserere, ut cum beata Dei genetrice Virgine Maria, beatis Iosef eius sponso, beatis apostolis et omnibus sanctis, qui tibi a seculo placuerunt, eterne vite mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus, per Filium Tuum, Iesum Christum. Per ipsum et con ipso et in ipso est ibi Deo Patre Omnipotenti in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Precetti salutaribus monite divina institutione formati audemus dicere. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас на спокусу, але избавь нас от злого. Libera nos quesumus Domine ab omnibus malis, da proficius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae Tua adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ad omni perturbatione securi, expectantes beatam spem, et adventum Salvatoris nostri, Iesu Christui. Твое володарство и моц и хвала навеки. Domine Iesu Christe, quid existi apostolis Tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae Tuae, e amque secundum voluntatem Tuam, pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. И с Духом Твоим. И радайте ближнему знак супокою. Agnus Dei, qui tollis peccata
agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, beati qui a cena magni, vocati sunt. Как ты пришел до меня, але скажи только слово, и будь раздоровлена душа. Віддай скажи, моя німо крити, землі
Oremus. Benedictionis Tuae, quesumus Domine, plebs tibi sacra fructus reportet et gaudium, ut quod in nuius festivitatis die corporali servitio exhibuit, spiritualiter se retulisse cognoscat, per Christum Dominum nostrum. Зараз адбудзецца благословление дзяцей на пачатку навучальнага году. На пачатку навучальнага году мы прыходзім у касцёл, каб папрасіць аб дары Духа Святого для дзяцей, бацькоў, настаўнікаў і катэхетаў. Мы верым, што толькі дзякуючы святлу Духа Святога мы можам пазнаць праўду пра Бога, свет і пра нас самых. Божа Ойча ўсемагутны, крыніца жыцця і мудрасці, у святым хросце Ты ўчыніў нас сваімі дзецьмі і жывымі членамі касцёла. Глянь на сабраных тут дзяцей, якія на пачатку новага навучальнага года просяць аб Тваім благаслаўленні. Асвятлі іх розум сваім святлом і запалі іх сэрцы агнём Духа Святога, каб яны пазналі праўду і па прыкладзе Твайго Сына узрасталі ў мудрасці і любові і разам з усімі намі вучыліся праслаўляць Цябе ў супольнасці касцёла. Благаславі сабраных тут дзяцей і прынесеныя імі школьныя прылады, каб з іх дапамогаю яны лепш спасцігалі праўду, дабро і прыгажосць у створаным Табою свеце. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Некалькі аб'яў душпастырскіх, avvisi, devo dire qualcosa alle parrocchiani. 3 верасня серада ўспамін Григорія Вялікага, папы і доктара касцёла.
Так, святая імша ў Столбцах будзе кожны дзень у 19:00, у суботу 9:19, у нядзелю 11 і 18. У Ацэдзе у нядзелю імша ў 9:00, у Новым Свержні 13:00, у Жацераве ў наступную нядзелю будзе ў 16:00. У нас учора распачаўся тыдзень апекі Маці Божай суцяшэння. Я запрашаю ўсіх да актыўнага ўдзелу ў набажэнствах, тым больш, што на гэтым тыдні першы чацвер, пятніца і субота. У нядзелю 7 верасня адбудзецца замена таямніц жывога ружаньца. Стараемся прыходзіць, звычайна мы молімся ў тыдзень апекі Маці Божай суцяшэння за гадзіну перад святой імшою. У першы чацвер у нас мы молімся таксама пра пакліканні. Таксама першы чацвер у нас ёсць па традыцыі святая гадзіна ў касцёле. Гэта значыць, мы, хто жадае, прыходзіць на адарацыю ў цішыні, успамінаючы пакуты Езуса Хрыста ў садзе аліўным. У 23:00 да 24:00 ёсць адарацыя уначы. Калі ласка, хто не можа прыйсці, можна таксама удзельнічаць з дапамогай сродку масавага пераказаў па Ютубе, калі ласка, з парафіі можна удзельнічаць. У першую пятніцу просім Найсвяцейшае Сэрца Збаўцы быць міласэрным да нас. Таксама у нас малітвы ад 18 до 19 перад святой імшою. У нас ёсць капліца Найсвяцейшага Сэрца Езуса у вёсцы Жацерава. У гэтай капліцы у нас ёсць гадзіна міласэрнасці. Хто жадае, калі ласка, прыязджайце, 15:00, там праз ёсць каронка да Божай міласэрнасці, затым адарацыя Найсвяцейшага сакраменту і святая імша. Усё гэта доўжыцца 2 гадзіны амаль, то ад 15 до 17. Запрашаю. У першую суботу у нас звычайна фацімскі ружанец распачынаецца 18:00, таксама запрашаю. Першая нядзеля не толькі замен таямніц святого ружаньца, але нядзеля адарацыйная. Пасля святой імшы, як заўсёды, ў першую нядзелю эўхарыстычная працэсія. Таксама учора пры касцёле працавала дзіцячая гульнявая пляцоўка, падарунак да прачыннага таварыства «Карытас» Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Нашыя валанцёры таксама падрыхтавалі забавы, конкурсы, салодкі пачастунак. Я вельмі ўдзячны за вашу актыўнасць, было вельмі прыгожа, і это вельмі добра для нас. Сёння яшчэ сестра Вольга записывае дзяцей на заняткі па рэлігіі. Сестра Вольга у нас будзе ў гэтым годзе весці катэхезу. Дзякую, што сестра прыехала. Вот. Поэтому старайтесь записать, особливо детей до первой коммунии, до первый год, потому что мы не ведаем сколько. Другий год мы уже троху ведаем, сколько детей будет, але первый год записываемся. И может где хтосьці там забыўся прийти до первую коммунию, там трошечки уже подрос. Я вас вельмі шчыра прошу, вы не звяртайце на ўзрост увагу, але придите, запишитесь, каб мы падрыхтавалі, каб вось таким чынам поєднатися з Єзусом, як сьогодні сказав нунций арцибіскуп Іняціо, що наша святиня не тільки з каменів побудована, але так само з нас живих. І ми тут повинні вчитися і побожності, і життя християнського, що вельми важно. Вельми важно. Дякую щиро. Я хочу подякувати моцно вам за ахвяраванні, які ви складаєте на потреби, як я ще говорю, на костьол. Мы бачым, што дзякуючы нашим ахвярадаўцам і вам мы трошечки дабудоўваем наш галоўны алтар. Вось так ён прыблізна будзе выглядаць, але гэта толькі яшчэ так далей ён будзе, бакавыя алтары, далей ісці, але патроху будзем будаваць. Малююцца абразы, дзякуй колу маці Ружанцовому святой Тэрэсе дзіцятка Езус ахвяравалі на образ святой Тэрэсы ад дзіцятка Езус. Кола ружанцовая святого айца Фабіяна нам ахвяровая, и хіба з святым Юзефом тоже собираюсь, так, кола ружанцова, я уже не помню, уже збіўся троху, на образ святого Яна Павла II, які будзе таксама ў галоўным алтары. Вось, я вам шчыра дзякую за гэта, нехай Пан Бог благословляе, стараемся.
Далей будзем прадаўжаць вось алтар, наколькі зможам. Таксама хачу згадаць, што, дарагія браты і сёстры, мы ёсць магчымасць набыць арган для касцёла, арган духавы арган, як кажуць, першая сума, дзякуй за тыя ахвяраванні, якія мы насабіралі, першая сума я ўжо скіраваў, папярэдняя сума на гэты арган. Яго там разбіраюць уже гэты арган і, як кажуць, што можа недзе канцы у лістападзе месяцы змогуць прывезці, можа быць гатовы, каб прывезці сюда гэты арган. І мы тут змантуем яго ў нашым касцёле, у нас будзе такі і прыгожая музыка, і прыгожая малітва. Гэта вельмі таксама важна для нашага касцёла. Я дзякую ўсім ахвярадаўцам, дзякую таксама пану Александру за вашу присутність і вашу допомогу на наш костел. Нехай Бог вам благословляє. Я скажу несколько слов по-итальянски, я вам уже все рассказал. Eccellenza, adesso qualche parola in lingua italiana, devo dire. Allora, questa chiesa è nuova, qui in questa città c'era anche altra chiesa dei padri domenicani, e non lontano da qui, purtroppo negli anni 50 era distrutta totalmente, è rimasto solo il sotterraneo, rimasti da questa chiesa. Perché noi sappiamo che è rimasti? Perché abbiamo scavato e abbiamo visto. Dentro qui c'era sempre il primo prior dei domenicani, padre Fabian Maliszewski z Przemyśla, che è morto nel 1644 qui a Stolzi. Era considerato sempre come santo, e lui costruiva quella prima chiesa, perciò io chiedo sempre che aiutarmi, perciò così abbiamo fatto così veloce tutto questo. Sì, lui mi sempre sente. Allora, quando la gente andava via da qua, l'ho nascosto dentro quella chiesa che era distrutta, nascosto sotterraneo. E hanno rimasto un piano dove è nascosto questo nostro santo, e purtroppo che era accaduto così che arrivati qui Sante Daginki, quello fine dei mietti, come si chiama? Fino della raccolta, e qui c'era una festa grande e mi ha dato permesso di scavare, e io l'ho trovato il giorno della Madonna di Santissimo Rosario, perché lui era tanto divoto, e c'era qui una immagine della Madonna di Santissimo Rosario, l'originale è rimasto conservato, così che sappiamo 100% che già è il nostro originale, perché i documenti tutti testimoniano che è questo la nostra immagine, ma ce l'ha, purtroppo abbiamo fatto una copia di questa immagine e messo qui. Qui c'è altra immagine della Madonna, è molto significata, Madonna dei Nalibocchi. C'era un villaggio, un paesino Nalibocchi, e nel 1943 l'hanno bruciato la chiesa, era chiesa bellissima, grande, di legno, e non si sappiamo chi hanno tirato da questa chiesa questa immagine, hanno lasciato una cappellina che era quasi, stava così, che non posso dire questa parola perché pensano male, era, sì, che lui traduce, era quasi distrutta, e hanno trovato qualche anni fa, 3 anni fa, quelle immagini, e dopo con i documenti abbiamo visto che da quella chiesa questa immagine hanno rinnovato questa immagine grandissima, 3,40 metri su 2, molto bella, e dai 1700 questa immagine è molto antica, alla fine 1700,
e hanno messo nel nostro altare principale. Il parroco ha dato d'accordo di quella parrocchia. Così, è un pochettino, e c'è qui, ci sono i resti del nostro santo Fabiano. La preghiera ogni giorno perché diventa beato. Я рассказал про историю костела, вы уже знаете все, и рассказал про налибок, и вы зразумели. Встаньте, коли ласка, зараз отримаете благословение. Allora ancora grazie a Padre Igor per questo invito che mi ha fatto davvero tanto piacere di poter condividere con voi questo bellissimo momento di fede e di preghiera. Eccellenza, anche noi vogliamo ringraziare tanto per il vostro arrivo qui e speriamo di vedere alcune volte con un dono di grazia quello piccolo handbake. Buono. Dalle gente a lei e a Padre Cristo. Grazie. Perché l'altra volta vengano così volentieri. Va bene, grazie. Allora ci vediamo la prossima volta, eh? Следующий show побачимося наступним разом, обов'язково, і ще раз побачимося. Se il nunzio non vi ha annoiato tanto, ritorna. Нунці не часто їздять, але побачимося так само. E tanti auguri ai bambini che iniziano domani la scuola. So che è un momento triste, però necessario per la vita. Всього найлепшого для дітей, які розпочинають школу. Я розумію вас, це такий скучний момент, звісно, не веселий, але... Dovete diventare bravi, crescere, ben istruiti, ben formati per costruire la società del futuro. Я думаю, що ви вельми добрі і стараєтеся, щоб на будучиню збудувати добру супольність, яка буде йти далі і далі на будучиню. E a tutti voi costruite questa bella chiesa, continuate a costruirla. І для вас так само дякую, що ви допомогли збудувати цей пригожий костел. Non solo con le preghiere, І ви збудували не тільки молитвами, звісно ж. perché il Signore si stanca anche un po' se ci sono troppe preghiere. Так само Пан чує всі наші молитви, і Він старається вислухати всі наші молитви. Possiamo vedere le opere che nascono dall'amore, dalla carità e dalla misericordia. І ви Questo è importante. це все зробили, дякуючи вашим учинкам любові, учинкам милосердності, і до других людей, і до Бога. Per costruire bisogna essere uniti. Щоб збудувати, треба бути покорними. Unità nella fede, unità nel lavoro, unità nelle opere, unità nel cammino. Бути одиними, у одинстві, у вірі, у ваших учинках і у вашому подорожі до віри. Il Signore, abbiamo la certezza, il Signore ci precede sempre. Arriva sempre prima di noi. Ми повинні завжди зрозуміти, що Пан завжди напереді у нас. І Він завжди перший йде. І ми йдемо за ним, якби тримаючи нас, іде, як тримаючи нас за руку. E ci aspetta. І завжди чекає нас. Non importa se siamo lenti come le tartarughe. Ему не важно, что мы медленные, что марудные, что мы не так быстро идем наперед. L'importante è mettersi in cammino e procedere per il retto e il giusto cammino. И самое важное, как мы распочали подорожье, и не только распочали, але и шли, и старались идти наперед. Alla prima delle benedizioni che vi darò, a nome del Santo Padre, Перш тим, як я вам уділю благословення від ім'я Святого Отця, vi auguro a tutti una buona domenica я хотів би пожелати вам доброї неділі. e un nuovo inizio di anno scolastico, di attività parrocchiali, nella speranza di poterci vedere presto.
каб благословлення на початок нового навчального года, нового парафіяльного года так само. Un abbraccio ideale, visto che siete tanti. Гэта вельмі добра. Я вас обнімаю, хоч вас много. E alla prossima volta. І побачимося на наступний ще раз. Dominus vobiscum. Deus Dominum celi et terra, qui vos odie a tuius domum dedicationis memoriam adunavi, ipse vos celesti benedictione faciat abundare. Concedatque vobis fieri templum tuum et habitaculum Spiritus Sancti, qui omnes filios dispersos voluit in filio suo congregari. Quate nos feliciter remundati, habitatorem Deum in vobisme tipsis, possitis avere, et eterne beatitudinis hereditatem cum omnibus sanctis possidere. Et benedictio Dei omnipotens Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Фабияне, наш судотворца, запеченный оборонца, нам счастливее покажи, край наш от века бережи. Фабияне, наш судотворца, запеченный оборонца, нам счастливее покажи, край наш от века бережи. Фабияне, наш судотворца, запеченный оборонца, нам счастливее покажи, край наш от века бережи. Прославляю життя шляху браних слугов Твоїх, які побожним і хватницьким життям і отдатним служением поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвещаючи Слово Твое і вділяючи святые сакраменты. А дари ласки хвали алтара слугу Твоего Отця Побіяна, заступника Столпицького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амінь.